Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Слава Христу. Прабачце, калі ласачка, трошечки мы з вами на нейкі час прыпынілі нашы перадачы. Ну так здарылася, такія жыццёвыя абставіны. Але я тут, па гэты бок экрана, а вы па той. Мы зноў з вами сустрэліся. Мы зноў з вами разам. А калі разам, мы многае можам. Адразу, каб не час не марнаваць, рушым да вандроўкі, таму што я, прызнаюся вам шчыра, што вельмі засумаваў за гэты час. Тады наперад? Дзякую. Пойдзем у Гродненскую вобласць, маршрут Мураванка. Першая кропачка гэтага маршрута – это Вялікая Мажэйкава. З пачатку 16 стагоддзя вядома як велікакняжацкая маёмасць ВКЛ. Вядомы магнацкі род Хаткевічаў валодаў гэтай сядзібай з пачатку 18 стагоддзя. Захавалася вялікая колькасць разнастайных гаспадарчых пабудоў, вартоўня, лядоўня, дом для працаўнікоў, свірны, лямусы. Притом лямусы ёсць напалову драўляныя. Гэта вельмі каштоўныя такія архітэктурныя помнікі, сведкі нашай мінуўшчыны. У флігелі сёння жывуць людзі. Бачыце, добра пабудавалі, добра захавалася, так і сёння выкарыстоўваецца на карысць, першую чаргу на карысць чалавека. Уражваюць рэчкі каменныя агароджы і брамы, захаваліся рэчкі парка. Што хочу сказаць пра Мажэйкава, што менавіта пра Вялікая Мажэйкава, што першае ўражанне ад таго, што як быццам бы мы акунуліся ў мінулае, крочым па гэтых рэчках сядзібы, іх дастаткова шмат, каб у нас было такое уяўленне, як быццам мы вярнуліся ў той час, таму што шмат усяго нас ахінае, акружае, і таму вось такі атрымліваецца такое падарожжа ў мінулае. Гэта выдатна. Тым болей і сама агароджа, і парк, гэта ўсё так у комплексе, і ўсё так удала захавалася. Праўда, гэта ў руінах нешта, але ж. Што маем? Таму вельмі раю прайсціся па гэтых усіх мясцінках і вельмі уважліва прыглядзецца да гэтага хараства. Наступная кропачка Мураванка. Вось і маршрут названы, дзякуючы гэтай кропачцы. Тут царква Раства Багародзіцы. Узвялі яе ў 30-е гады 16 стагоддзя. Святыня пашкоджана падчас вайны з Масковіяй 1654-67 гадоў. Гэта знакамітая 13-гадовая вайна, якую мы з гісторыі ведаем як крывавы патоп. Пасля скасавання уніі перабудавалі пад праваслаўны храм. Пасля паўстання 1863-64 гадоў святыню яшчэ раз перабудоўвалі. У 30-е гады 20-го стагоддзя храм быў каталічаскі. Пасля Другой сусветнай аднавілі як царкву, але ж неўзабаве яе зачынілі савецкія ўлады. У канцы 20-го стагоддзя пачала дзейнічаць, зноў адчынілі яе як царкву. Бачыце, дастаткова складаны лёс у гэтага храма, вельмі рэдкага храма, вельмі каштоўнага храма ў нашай скарбонцы, нашай нацыянальнай беларускай спадчыны. Але, тым не менш, яна дажыла да нашага часу, асабліва як будзе час, а там яшчэ такая ёсць магчымасць. Суседскі дом, жыве там цётачка. Я баюся яе назваць бабулькай, таму што яна не такая старая. Да яе можна звярнуцца, яна вам адкрые храм, калі вы прыедзеце туды, і храм будзе зачынены. І вы пабачыце унутранае, не ўбранства, архітэктуру, асяродак гэты храма. І вось менавіта ён дае нейкую такую уяўленне, што гэты храм вельмі стары, асаблівы
І ну, вось ён менавіта унутраным інтэр'ерам он на мяне такое ўражанне надаў мне такое ўражанне, што я быў вельмі узрушаны, усхваляваны. Вось. Ну і вонкава ён такой архітэктуры ён адзіны. Яго адносяць архітэктары краязнаўцы да храмаў абарончага тыпу. Ну вось. Пайшлі далей. Ішчална. Ну вось гэта зноў жа адно з маіх такіх любімых мясцін, якія я, калі еду па Гродзенскай трасе, я абавязкова заязджаю туды. Яно недалёка, таму я завярну, трошачкі пахажу вакол, дакрануся да гэтай мінуўшчыны, ну і еду далей па сваіх справах. Ішчална. У межах ВКЛ вядома колішняе мястэчка з 1515 года. Так, дастаткова добры ўзрост такі. Як маёмасць роду Давойнавічаў. Так. Потым тут гаспадарылі рады Лімантаў, Вішнявецкіх. Троіцкі касцёл у стылі барока узведзены ў 60-е гады 18 стагоддзя. Званіца пабудавана 1868 годзе. Захавалася агароджа з брамай. Для святыні стаіць сонечны гадзіннік 17 стагоддзя. Вось, і побач будынак плябаніі, на могілках руіны капліцы пахавальні. Вось коротенька падскажу пра сам храм. Тут я не ведаю, немагчыма так на словах перадаць. Можа, менавіта мае асабістыя нейкія ўражанні, але у ім нейкая постаць такая даўніны. Разумееце? Нейкае такое маналіт нейкі такі, нейкая такая постаць мінуўшчыны, што заўсёды мяне кранае, вось, і ўражвае. А вось пра сонечны гадзіннік і пра будынак плябаніі некалькі слоў. Па-першае, гэта вельмі рэдкае, так? У Нясвіжы там ёсць, мабыць, яшчэ дзесьці. Вось, а гэты гадзіннік сонечны 17 стагоддзя. То есть, уявіце, дзякуй Богу, што захаваўся ён. Вось. І там ён стаіць у двары, брама заўсёды адчынена, вы можаце паглядзець, дакрануцца да гэтай часцінкі нашай мінуўшчыны. Вось. І сама плябанія. Плябанія, конечно, мне заўсёды таксама гэтыя такія пабудовы, якія вельмі звязаны з касцёламі, вельмі нейкія такія комплексы атрымліваюцца, так? І вось эта плябанія прыгожы будынак. Вот адным словам сказаць, прыгожы будынак. Яго там па-рознаму выкарыстоўвалі, але не як раней там жыў святар, так? А па-рознаму. І сёння ён стаіць зачынены, а побач там мне казалі людзі, што яго ізноў будуць для нечага выкарыстоўваць. Нават для нейкай лекарні. Можа так. Але гэта і гэта добра. Чаму? Таму што не разбураць яго, дзякуй Богу. Потому, не ведаю, ўжо зусім будзе край, калі такія ўжо будынкі будуць разбураць. Не, дзякуй Богу, ён будзе працягваць жыць. Толькі каб маё пажаданне, каб не абабілі яго сайдынгам, не дай божачка. Вось, далей. Баяркі. Як сцвярджаюць мясцовыя легенды, што існуюць дзве гістарычныя падзеі, у гонар якіх пабудавана гэта калона. Першая – гэта ў гонар Канстытуцыі 1891 года, другая – ў памяць пра палеглых паўстанцаў 1830-31 гадоў. Стаіць гэты мемарыяльны помнік на невялічкіх старадаўніх могілках недалёка ад самой вёскі. Час патроху яе руйнуе, і да месца было прывесці неадкладную хаця бы кансервацыю. Тоже сціпла скажу, што, канешне, нават такія помнікі, нават такія нейкія сведкі нашай мінуўшчыны, яны павінны жыць далей, яны не павінны разбурацца, яны ўжо дастаткова перанеслі ўсяго на сваім, так скажем, на сваёй постаці, шмат атрымалі пакутных такіх ранаў, можна сказаць, так, пашкоджанняў. Але ён стаіць, вытрымаў усё гэта, дажыў да нашага часу, і наша, так скажем,
дзеянні нейкія, так, каб ён не разбураўся далей, таму яго трэба закансерваваць. Вось, дзікушкі. Гэта, дарэчы, зусім побач з баяркамі. Першыя пісьмовыя згадкі пра паселішча з пачатку 16 стагоддзя як вялікакняжацкая маёмасць у межах Вялікага княства Літоўскага. Затым гэта ўласнасць радоў Гагіных, Тышкевічаў і Грабоўскіх. У стылю класіцызму ў 20-е гады 20-го стагоддзя родам Мінейхаў будуецца сядзібны дом, які зараз у руінах. Захавалася гаспадарчая пабудова і парк. Недалёка ад вёскі існуе каменная царква, узведзена 1841 годзе. Зусім побач, такі невялічкі, я бы сказаў, как і зноў жа як комплекс, потому что там званіца, сам храм і агароджа. І гэта так на фоне палёў, на фоне гоняў палеткавых, гэта так вельмі так, з аднаго боку, здаецца, сціпла, з другого боку такая, такім, як малюнак, як карціна, якую бы, я не ведаю, маляваць мастакам ці фотаграфаваць фотакарэспандэнтам нейкім ці фотамастакам. Ось, а што датычыцца ў самых дзікушках гэтага сядзібнага дома, то ён вельмі дрэнным стане, і яго працягваюць руйнаваць і час, і чалавек. Вось, вельмі шкада. Што мяне кранула вельмі, што пра дзікушкі сённяшнія жыхары, якія там яшчэ жывуць, я маю на ўвазе тыя сталыя жыхары, так? Яны, у іх успаміны пра апошняга ўладара з роду Грабоўскіх, так? І наколькі яны кранальныя, наколькі яны прыгожыя нават, таму што, там адзін бы чалавек сказаў, яго асабістае нейкае меркаванне, адносіны, але я паразмаўляў, з трыма, не меней, так, чалавекамі, і яны усе у них успаміны вельмі светлыя пра гэтага чалавека, пра гэты род, пра тое, як ён ад'язджаў у 39-м годзе, як ён пакідаў это ўсё, паклікаў людзей і попрасіў: карыстайцеся, бярыце там скот, які стаіць, жывёл, які стаіць у гаспадарчых пабудовах, выкарыстоўвайце лядоўню, выкарыстоўвайце там кузніцу, ўсё. І адна вялікая ў него была мара, і просьба, і мара: толькі не разбурайце. Гэта вось яны ўсе траём паўтаралі: не разбурайце толькі, карыстайцеся, калі ласка, я астаўляю, і без майго дазвола, вядома ж, будзеце карыстацца, але не разбурайце. Бачыце, не пачулі. Не пачулі. На сённяшні час гэта ўсё у вельмі дрэнным стане. Вось, разбураецца далей. Можна сказаць, што можна гэта аднавіць ці не ведаю, але, вось так. Але ўсё роўна паглядзець, і таму што заўтра можа яго ўжо не быць. Таму глядзіце, туды заходзіць вельмі небяспечна ў гэтай руіны, але звонку можна паглядзець. Так, наступная кропачка ў нас жалудок. Вялікакняжацкая маёмасць ВКЛ, вядома, сярэдзіны 15 стагоддзя, з 1486 года, мястэчка. Паселішчам валодалі рады Храптовічаў, Пацевічаў, Тызенгаузаў. У 1908 годзе ў стылі мадэрн родам Чартарыйскіх будуецца шыкоўны палац. У сядзібе можна ўбачыць і каменны флігель, і стайню, і бровар. У 1853 годзе у стылі класіцызму ўзводзіцца касцёл у шэсце Дзевы Марыі. Сінагога захавалася другога году 20-го стагоддзя. Міква 1896 года і габрэйскія могілкі 18 стагоддзя. Палац, канешне, Чартарыйскіх, велічная пабудова. Велічная і такая, грандыёзная, можна сказаць. Вось. Канешне, ў сярэдзіне там, магчыма, трошкі перабудаваная, але звонку яна захавала сваю аўтэнтыку, сваю
нейкі характар, так, прыгажосць вось гэту захавала. Ну і зноў жа там шмат людзей, якія прыходзілі, нешта імкнуліся рабіць, не аб нечым дамаўляліся. Сёння, магчыма, таксама нейкі з'явіўся новы гаспадар. Ну, будзем вельмі спадзявацца, што гэты палац, менавіта палац, будзе адноўлены і, ну, не ведаю, будзе працаваць, таму што аднавіць яго, значыць, да сябе паклікаць новых вандроўнікаў, новых падарожнікаў, новыя экскурсіі нейкія. Ён будзе працаваць, і гэта было б выдатна на карысць усёй дзяржавы. На карысць усёй дзяржавы. Так, малое Мажэйкава, ну там было вялікае Мажэйкава, а тут вот паселішча, якое называецца малое Мажэйкава. І зноў уласнасць вялікіх князёў літоўскіх у межах Вялікага княства Літоўскага з пачатку 16 стагоддзя. Уласнасць радоў ужо пасля, так, кастравіцкіх, ромераў, брахоцкіх. З пачатку 19 стагоддзя тут будуецца сядзібны дом у стылі класіцызму, позняга класіцызму. Сёння дом ромераў адноўлены і, як і астатнія гаспадарчыя пабудовы. І сёння колішняя шляхецкая сядзіба паспяхова выкарыстоўваецца ў гаспадарчых мэтах. Той прыклад, такі яскравы прыклад, што, ну, мы зараз не будзем казаць, як гэта адноўлена, але ўсё роўна гэта, ну, я маю на ўвазе, ці што захавалася, ці нешта перарабілі, але аднавілі і гаспадарчыя пабудовы, як я ўжо сказаў, і сядзібны дом. І тое сёння выкарыстоўваецца мясцовай гаспадаркай, выкарыстоўваюць гэтыя памяшканні, гэтыя пабудовы, вельмі так удала ўсё аформлена там, клумба пасярэдзіне, гэта, мабыць, быў уязное кола такое, дзе разварочваліся кареты. Вось. І вот паглядзіш на гэта, так, і думаеш, што, ну, а каб усё так. Вот тое, што у нас было там, ну, я не ведаю, да першай, да другой сусветнай, ці да того ж самага 39-го года. Вось, каб яно так усё захавалася, выяўляецца, якая была б краіна наша прыгажэйшая, цікавейшая для вандроўнікаў, так, і за рубежа того ж самага. Вось. Ну, вось такі прыклад. Так, наступная кропачка у нас Касцянёва. Першы ўспамін датуецца 1690 годам. Магчыма, ужо тады гэтай невялічкай сядзібай валодаў шляхецкі род кастравіцкіх, якія прыкладна з 10-х гадоў 18 стагоддзя будуюць тут каменны сядзібны дом. Пад шатамі старажытнай пейзажнай парку ён захаваўся да нашага часу. У руінах пілоны ўязной брамы за савецкім часам у Кастравіцкі доўгі час працавала школа. Ну, вось бачыце, таксама дзякуючы, што у доме месцілася школа, працавала школа, вось захаваўся дом, і рэшткі парка, і гэты дом, ну, нейкі такі, ну, мне ён вельмі спадабаўся нейкаю сваёй такою, ну, не знаю, мілота такая прыгожая мясцінка, якую бы, ну, недрэнна было бы больш пра яе казаць, больш яе, ну, не знаю, рэкламаваць, што ли, каб туды ішлі, ехалі людзі. Так, 9-я кропачка. Красулі. На ўскрайку старога пашкоджанага сядзібнага парку побач з вясковай вуліцай мы ўбачым гэты вельмі дыхтоўны каменны будынак, што і захавалася ва ўспамінах мясцовых жыхароў. Так тое, што апошняя гаспадынька колішняй мясціны мясцовай сядзібы, ці нават, можа, і фальварак гэта быў, была маладая і вельмі прыгожая пані, якая ў 39-м годзе пакінула свой дом і з'ехала ў бок мяжы на маленькім вазку. Ну, ось таксама успаміны людзей, што нейкая такая конь быў любімы яе, так, і ён, ну, чамусь яны так успамінаюць, што ён быў невялікага расточку. Ну, не скажу, што поні, можа, вось. Але і вазок маленькі быў, і маленькі гэты конь,
і успамінаю зноў жа кажу, што гэта пані такая была вельмі, яна такая вытанчаная, у нее была такая постаць, маладзенькая, вельмі прыгожая пані. Вось яна села ў свой вазок, ну, дзякуй Богу, яе папярэдзілі, і яна з'ехала ў бок польскай мяжы. Ну, можа, дзе-небудзь нашчадкі жывуць. А ад сядзібы захаваўся толькі гэты каменны будынак. Там казалі, што гэта і кузня, што гэта і некая там стальмашня, што і там коні стаялі, можа, і той прыгожы конік стаяў там. Але будыначак вельмі моцненькі такі, трываленькі, і яго можна, ну, для чаго угодна можна выкарыстоўваць і далей. Ну, толькі ж не разбураць, не дай Бог. І апошняя у нас кропачка, гэта 10-та кропка, Лебяда. З сярэдзіны 16 стагоддзя паселішча ўласнасць роду Хаткевічаў. У межах ВКЛ маёмасць роду чартарыйскіх, трызнаў, горскіх. Пасля паўстання 1863-64 гадоў у былым мястэчку будуецца каменны свята-мікалаеўскі храм на месцы драўлянай святыні, магчыма, узведзенай у 1744 годзе як уніацкая царква, а затым перасвячоная пад праваслаўную царкву пасля 1831 года. Бутавая агароджа ад былога храма 18 стагоддзя. Это значыць, ну, хутчэй за ўсё, гэта была драўляная уніацкая святыня, так? Ніякіх здымкаў, нічога такога не захавалася. Вось, а вось агароджа того храма, яе, ну, было, мабыць, неразумна разбураць нават і агароджу. Таму агароджа захавалася, яе выкарысталі сёння, яна ахінае гэты, ну, больш сучасны храм, гэты свята-мікалаеўскі праваслаўны храм. Вось. Ну, вось, бачыце, мы ішлі, і неўзабаве наш маршрут, які называецца Мураванка, скончыўся. Таму, як будзе цікава, едзьце, глядзіце. Усе гэтыя кропачкі маршрута, яны вельмі побач, і, ну, выдатна, таму што мала часу на дарогу, больш часу на тое, каб паглядзець усё. Вось, яшчэ раз скажу, што вельмі рады, што я вярнуўся да эфіра. Дзякую вялікае, вельмі вялікае дзякую Радыё Марыі, што на мяне дачакалася. Вось, мы сустрэліся і будзем працягваць працаваць. Усяго вам добрага, беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Владзімірам Цвіркам.